Шчымлівыя сустрэчы. Вызваленыя палітвязні прыехалі з Украіны ў Варшаву і Вільню. Пошук аднаго жыхара працягваецца. У Гомлі ліквідуюць наступствы выбуху ў доме. Комплекс «Арэшнік» у Беларусі. Гучная заява Лукашэнкі на усебеларускім народным сходзе. Вітаю, шановнае спадарства. Гэта «Аб'ектыў», Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Слёзы радасці і доўгачаканыя моцныя абдымкі. Беларусы Вільні сустрэлі былых палітвязняў. У літоўскую сталіцу з Украіны транзітам праз Польшчу прыехалі 20 асобаў. Падрабязней Глафіра Жук. Сёння мы знаходзімся ў Вільні. Сюды прывезлі з Украіны 20 палітычных зняволеных, якія былі вызваленыя 13 снежня пасля перамоваў Александра Лукашэнкі з Джонам Коулам, спецпасланнікам Дональда Трампа. Нам атрымалася паразмаўляць з праваабаронцам цэнтра вясны Уладзем Лапковічам. Адчуваю я себя добра пакуль што будзе далей, не ведаю. Мы не будем, я не буду отказывать на пытанне, что отбывалось у Беларуси, только так агульными рычами, потому что я лічу, что у нас вельмі важный моральный обовязок, бо мы уже не герои. Герои зараз находятся за кратами, герои зараз находятся у турмах. Таксама ў каментары Белсату Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай, расказаў, як будавалася лагістыка па вывазу палітзняволеных з Украіны. Як людзі могуць праехаць без пашпартоў. Дамовіліся з Польшчай, што ім забяспечыць гэты транзітны калідор. І тая група, якая сёння прыехала ў Вільню, яна ехала праз Польшчу менавіта па дамоўленасці і па добрай волі польскага ўраду. Літва зараз зробіць гуманітарныя дакументы для бальшыні тых, хто прыехаў сюды. Польшча зробіць прытулкі тым, хто прыехаў у Польшчу. Частка палітвязняў яшчэ з Польшчы сёння-заўтра пачне афармляцца на трэція краіны. Белсат будзе сачыць і за падзеямі і далей. Глафіра Жук, Белсат. Некалькімі ж гадзінамі раней палітвязняў сустракалі ў сталіцы Польшчы. У Варшаве іх чакалі родныя, валанцёры, журналісты, дыпламаты і былыя вязні. Працягне Ірына Дарафейчук. Усмешкі і слёзы, сцягі і кветкі і шмат абдымкаў. Так стаяла, выстаяла. Пад раніцу ў Варшаву з Украіны прыехала большая частка былых палітвязняў, вызваленых 13 снежня. Прывезлі іх у Цэнтр беларускай салідарнасці. Не ждите от нас никаких комментариев. И не потому, что мы боимся, а потому, что мы были, что называется, в плену у инопланетян. Что я могу понимать? Марыю Калеснікаву і Віктара Бабарыку, якіх найхутчэй прыме Нямецчына, сустракалі прадстаўнікі амбасады гэтай краіны ў Польшчы. Паводле папярэдніх звестак, у Варшаву прывезлі каля 90 чалавек з вывезеных у Польшчу 109. Большасць пакуль застанецца ў гэтай краіне. Шмат хто з вызваленых палітвязняў трапіў на волю без пашпартоў, толькі з даведкамі, якія пацвярджаюць асобу. Раніцаю Павел Латушка абмеркаваў алгарытм легалізацыі прывезеных ва ўправе ў справе замежнікаў. У першую чаргу вызваленыя маюць падаць у памежную службу заявы на міжнародную абарону. Першай групы з 8:30 раніцай заўтра пачынаюць падаваць гэты дакумент. Польскія пагранічнікі адзначылі, што яны будуць намагацца, каб мага хутчэй афармляць гэтыя дакументы ва ўсіх, прымаць заявы. Тыя, хто вырашыў застацца ў Польшчы, нават будуць прымацца гэтай заявы і ў суботу, і ў нядзелю. Апроч легалізацыі патрабуюць тэрміновага развязання пытання размяшчэння вызваленых. Пакуль некаторых забралі сваякі і сябры, астатніх засялілі ў гатэлі. Фонд «Дом творцаў» абвесціў тэрміновы збор грошай на шэлтар для групы былых палітвязняў. Да канца года працягваецца і збор для вызваленых, абвешчаны ініцыятываю «Байсол». Тут сабралі ўжо каля 255 тысяч еўраў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Вядомы праваабаронца і шчыры патрыёт Беларусі. Алесь Бяляцкі, былы палітвязень і лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, даў эксклюзіўнае інтэрв'ю нашаму тэлеканалу. На волю Бяляцкі выйшаў 13 снежня пасля больш як 4 гадоў за кратамі. Фрагмент размове ўжо цяпер вашай увазе.
Беларуская турма перайшла нейкі на новы віток, і тут больш в хаду зараз вось гэтыя маральныя ціски, маральныя пакуты, это бясконцае тармашэнне. Калі на цябе выпісваюць штрафныя там санкцыі, калі ты думаеш, а ці потрапіш ты в гэты изолятор ці не, а ці будзе ў цябе там спатканне з роднымі ці не, это датычыцца і перадач, там всего іншага. Ну, вот эта атмасфера, ёй таксама можна разбурыць чалавека як асобу, калі пастарацца. Ну і ўлады, канешне, стараюцца зараз выкарыстоўваць такія метады ў першую чаргу, хаця і фізічныя, паўтаруся, фізічныя такія вот збіванне, збіццё людзей, там удары, там гвалт, яны таксама былі і ёсць у беларускай калоніі зараз. Інтэрв'ю з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім ужо неўзабаве ў праграме «Студыя Белсат». У Менску распачаўся 7-й усебеларускі народны сход і другое паседжанне гэтага органу цягам года. Расцягнецца яно на 2 дні. Адкрыў сход Лукашенка сваім зваротам да народу. У прыватнасці ён пацвердзіў вяртанне ядравай зброі ў Беларусі і заявіў, што ракетны комплекс «Арэшнік» з учорашняга дня ў нашай краіне. А таксама нечакана распавёў пра забойства апазіцыянера, які нібыта параніў 3 міліцыянтаў. Слухаў пасланне Алесь Залеўскі. Адных беларусаў аўтобусамі з турмы выдвараюць за мяжу, іншых з усіх раённых і абласных цэнтраў звозяць у сталіцу. Народа, он должен быть услышан. Мы едем его выразить, сказать, чтобы нас услышали. Ну и, конечно же, принять нашу программу. Мінчукі, якім праз гэта давялося правесці раніцу ў заторах, таксама горача віталі дэлегатаў. Такім чынам, у Палацы Рэспублікі сабраліся не менш за 1200 удзельнікаў так званага ўсебеларускага народнага сходу. Са зводак раёнаў пра вылучэнне дэлегатаў выходзіць, што пераважная бальшыня удзельнікаў – гэта прадстаўнікі чынавенскай вертыкалі, сілавых структураў і дзяржаўных арганізацыяў. Адзінай сапраўды народнай крыніцай чальцоў у УНС маглі быць працоўныя калектывы. Але і там былі не выбары дэлегатаў, а кіраўнік прадпрыемства праводзіў сход, на якім сам вылучаў прадстаўніка на форум. Я постараюсь свое обращение сделать как можно короче. Не атрымалася. Пасланне цягнулася больш за 2 гадзіны. Яшчэ ў самым пачатку Лукашенка нечакана ўзяўся завочна палемізаваць з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, якія нядаўна прадставілі сваю эканамічную праграму развіцця на бліжэйшыя гады. Кіраўнік Беларусі прайшоўся па пунктах альтэрнатыўнага плану. Недавно вышел этот документ, поэтому, извините, уж позволю несколько слов о нем сказать. Далей сумесь афіцыйных лічбаў, прачытаных з паперы, і эмацыйных эскападаў, звязаных з рэальнымі справамі ў краіне. Лукашенка прызнаў, што каб агучыў тут даклад пра сітуацыю ў сельскай гаспадарцы, УНС скончыўся правалам. Тут жа на месцы абвясціў, што будзе зліквідаванае агенцтва маркетынгу пры МЗС. Это блатные кормушки чиновников с раздутыми штатами и зарплатами. Ликвидируют в течение первого квартала 26 года. Першыя апладысменты прагучалі толькі на 40-й хвіліне выступу, калі кіраўнік краіны паказаў, што пінжак у яго айчыннай вытворчасці. Другі раз публіка ўзнагародзіла спікера плясканнем, калі той чарговы раз за 30 гадоў прысягнуў адрадзіць вёску. Государство существовать без этого не может. Мы вернемся в те времена. Але так і не раскрыў дэлегатам, які сэнс і роля існавання ўсебеларускага народнага сходу. Лукашенка паабяцаў падумаць пра гэта і паведаміць, магчыма, на гадавым паседжанні. Затое апеляваў да дэмакратыі, маўляў, ягонаму атачэнню не варта яго крытыкаваць за вызваленне вязняў ды размовы з ЗША. Если я в чем-то не прав, то скоро выборы. В этом суть демократии. Если мы начнем сейчас друг друга терзать, кто правильно, кто неправильно сделал, где-то начнем ворошить, мы такой хаос в обществе породим. Захоўванне ў Беларусі ядравай зброі Лукашенка абгрунтаваў стрымальным фактарам, каб ворагі не нанеслі удару па цэнтры прыняцця рашэнняў у Менску. І пад самы канец выступу Лукашенка нечакана паведаміў, што днямі быў, цытата, «зліквідаваны БЧБшнік», які пры гэтым параніў 3 сілавікоў. Інфармацыі пра гэта ў афіцыйных крыніцах пакуль не з'яўлялася. Алесь Залеўскі, Белсат. У гомельскім шматпавярховіку, дзе напярэдадні выбухнуў газ, дэмантуюць верхнія паверхі пацярпелага пад'езду.
Гэтак пастанавілі мясцовыя ўлады. Ратавальнікі эвакуявалі з дому 9 асобаў. Дзе яшчэ адзін жыхар, высвятляюць Юлія Цальпук. Выданне «Сильные новости» апублікавала відэа з камераў па вуліцы Косарава 3 у Гомлі. Ляцяць аскепкі пасля выбуху газу на 7-м паверсе 10-павярховіка. Гэтак выглядаюць пашкоджаныя верхнія паверхі звонку. І гэтак знутры, сярод абваленых перакрыццяў, дзе ратавальнікі спецназу «Зубр» МНС працавалі ўсю ноч. В квартире 6-го этажа произошло обрушение верхних потолочных плит 7-го и 8-го этажей. Значит, с верхнележащих этажей было эвакуировано 9 человек данного жилого дома. Немножко стрелочку на себя возьми. Жывых людзей пад заваламі не знайшлі, рапартавала МНС сёння. Гарадскія ўлады ўтварылі штаб па ліквідацыі наступстваў здарэння. Высветлілі, што ў зоне выбуху пражывалі 78 чалавек. Людзі атрымаюць ад дзяржавы дапамогу і падтрыманне ў вызначаным індывідуальна памеры. Жыхары, якія засталіся без жытла, атрымалі нумары ў гатэлях з харчаваннем. Высвятляецца месцазнаходжанне аднаго жыхара з кватэры на 6-м паверсе. І даслоўна, пакуль не агучаная прычына выбуху газапаветранай сумесі. Мы патэлефанавалі на адмыслова створаную пасля інцыдэнту жывую лінію ад імя сваякоў жыхаркі дому. Поиски у вас же закончились уже? Причем поиски? Ну, мало ли что, человек кому-то пошел. Ну, я по спискам я не вижу. Но, в принципе, так, как в прессе пишут, да? Пострадавших нет. Все нормально? Ну, нормального ничего нету, но ситуацию держим на контроле. Гарадскія ўлады абяцалі дапамагчы нават незастрахаваным пацярпелым пашкоджанага пад'езду. У 2 іншых пад'ездах кватэры прызналі прыдатнымі для далейшага пражывання. Юлія Цальпук, Белсат. Фонд праўладнага актывіста Алексея Талая зноў прывёз у Беларусь некалькі соцень украінскіх дзяцей, якіх называе дзецьмі Донбасу. Быццам бы з Украінай яны не звязаныя. Згодна з міжнародным заканадаўствам, у часе вайны Талай меўся прасіць у Киева дазвол на вываз дзяцей за мяжу. Боевые действия на Донбассе продолжаются. В связи с этим многие семьи с тех территорий испытывают трудности в оздоровлении, в лечении своих детей. Мы получаем большой поток писем. Гаворка не толькі пра так званае аздараўленне. Гуманітарная праграма суправаджаецца ідэалагічнай апрацоўкай непаўналетніх у антыукраінскім рэчышчы. Прывозяць у беларускія санаторыі таксама сіротаў ці дзяцей, пазбаўленых бацькоўскага клопату. Паводле звестак украінскіх профільных арганізацыяў, такія быццам бы рэабілітацыйныя праграмы часта заканчваюцца перадачай дзяцей на усынаўленне ды ўдачарэнне ў расійскія сем'і. За гэткія дзеянні Владзімір Пуцін і упаўнаважаная РФ у правах дзіцяці Марыя Львова-Бялова атрымалі ордары на арышт ад міжнароднага крымінальнага суда. Беларускія дэмакратычныя сілы просяць аналагічных захадаў і для Лукашэнкі з Талаем. 22 гады пазбаўлення волі. Такі прысуд грамадзяніну Беларусі Сергею Ерамееву вынес расійскі другі ўсходні акруговы вайсковы суд. Яго прызналі вінаватым у арганізацыі выбухаў на Байкала-Амурскай магістралі. 5 гадоў асуджаны правядзе ў турме, астатні тэрмін у калоніі строгага рэжыму. Следчыя сцвярджаюць, што Ерамеев за абяцаную ўзнагароду увайшоў у тэрарыстычную групу, атрымаў выбухоўку, выкарыстаў яе, замацаваўшы зарады на цыстэрнах з палівам у саставе 2 грузавых цягнікоў на тэрыторыі Бурацыі. Выбухі адбыліся ў канцы лістапада 2023 года у паўночна-муйскім тунэлі і на аб'язным адцінку БАМу. У выніку загарэліся цыстэрны, была пашкоджаная чыгуначная інфраструктура. Агульныя страты ацанілі ў суму каля $127 000. У судзе Ерамеев апавёў, што хацеў перашкодзіць перавозу вайсковых грузаў.
Верховная Рада Украіны ухваліла змены ў заканадаўстве, што датычыць замежнікаў, якія служаць у складзе украінскага войска. Новыя нормы закранаюць іхны прававы статус, медычнае забеспячэнне і сацыяльныя гарантыі. Як гэта паўплывае на нашых ваяроў ва Ўкраіне, нам пракаментаваў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы Вадзім Кабанчук. Гэта історыя пра тое, што зараз легалізацыя ў беларускіх добраахвотнікаў і іх сем'яў будзе нашмат лепей адбывацца, меншыя тэрміны, менш бюракратыі. Ну, в прынцыпе, гэта пазітыў, якога все чакалі в Украине. Реабилитация и для тех ветеранов, которые уже скончили службу, потому что мы ведаем, ну, шматлікія хлопцы і дзяўчаты сутыкаюцца і з псіхалагічнымі праблемамі. Ну, і зразумела, ёсць наступствы пасля кантузій, параненняў. То есть, я думаю, что зараз в законодаўстве прапісаны канкрэтныя нормы по дапамозе ветеранам. У ліпені прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў абноўлены закон аб грамадзянстве. Паводле яго, замежнікі, якія служаць на кантракце ва ўмовах ваеннага становішча, могуць прэтэндаваць на украінскае грамадзянства ўжо пасля 1 года службы. Такая магчымасць адкрылася і для беларусаў, якія далучыліся да збройных сілаў Украіны. У камандзе Святланы Ціханаўскай падкрэсліваюць, што закон мае скасаваць шэраг практычных праблемаў, з якімі сутыкаюцца беларускія добраахвотнікі, ад дакументаў да сацыяльных гарантыяў. У Брусэлі распачаўся двухдзённы еўрапейскі саміт. У медыях яго называюць адным з найбольш важных і вызначальных для будучыні Еўропы. У цэнтры ўвагі фінансаванне Украіны на наступныя 2 гады і разгляд прапановы скарыстаць урэшце для гэтага замарожаныя расійскія актывы. Алесь Сіліч. Выкарыстаць замарожаныя расійскія актывы не праз канфіскацыю, а як фінансавую гарантыю для так званага рэпарацыйнага крэдыту ўкраіне. З такой прапановаю выступае Еўракамісія. Каля 200 мільярдаў еўраў расійскіх сродкаў Брусель замарозіў пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Гэта вельмі важна, бо пасылае моцны сігнал Расіі. Разлічваць на нашу стомленасць ёй не ўдасца. Гэта таксама і выразны сігнал Украіне. Сігнал пра тое, што фінансаванне для іх гарантаванае на наступныя 2 гады. І адначасова гэта сігнал для ўсіх іншых палітычных лідараў. Еўропа здольная прымаць пастановы і дзеяць смела. Менавіта вакол гэтай прапановы разгарнулася галоўная дыскусія. Паколькі асноўная частка замарожаных расійскіх сродкаў юрыдычна захоўваецца тут, у Бельгіі, прэм'ер-міністр краіны Барт де Вевер настойвае на выразных прававых гарантыях. Ён падкрэслівае, што магчымыя рызыкі не павінны ускладацца толькі на Бельгію і мусяць быць размеркаваныя паміж усімі дзяржавамі чальцамі еўразвязу. У існасці мы стаім сёння перад выбарам. Або Еўропе самой лезці ў даўгі, або выкарыстоўваць расійскія актывы для падтрымання Украіны. Мая пазіцыя тут адназначная – выкарыстоўваць расійскія актывы. Беларускае пытанне сёння афіцыйна ў парадку дня саміту не стаіць. Аднак у кантэксце бяспекі ўсходніх межаў канкрэтныя звесткі прыводзіць Літва. З пачатку кастрычніка праз літоўскую мяжу праляцела каля 600 паветраных шароў. 350 авіярэйсаў выконваліся з парушэннем бяспекі. Яшчэ столькі ж давялося скасаваць. Пацярпелі каля 50 000 пасажыраў, не кажучы ўжо пра рэпутацыйныя і эканамічныя страты. У Вільні падкрэсліваюць, гэта не адзіны элемент ціску з беларускага боку. Мая краіна ўжо працяглы час, пачынаючы з 2021 года, сутыкаецца з так званай інструменталізаванай міграцыяй з боку суседняй Беларусі. Мы вымушаныя супрацьстаяць гэтаму з дапамогай комплексу захадаў. Гэта і праца з кіраўніцтвамі краінаў паходжання мігрантаў, і супраца з транзітнымі краінамі, і будаўніцтва сучасных сістэмаў назірання на мяжы. Асноўныя пастановы саміту чакаюцца сёння позна ўвечары, або, як гэта часцяком бывае, ужо глыбокай ноччу. Пра іх вынікі мы паведамім вам ужо заўтра. Алесь Сіліч, Белсат, Брусэль. Нацыянальныя строі ды музыка народнага ансамблю, а танчаць пад яе робаты. Гэткае арыгінальнае спалучэнне можна было пабачыць на выставе дасягнення ў Беларусі «Мая краіна». Толькі вось народны ансамбль чамусьці грае не беларускую, а расейскую песню «Яблычка». Без каментара.
У аб'ектыве на гэтым усё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Вітаю, шановне гаспадарства. Сёння разам прыглядаемся да заяваў Лукашэнкі падчас так званага ўсебеларускага народнага сходу, а таксама ў нашым эфіры інтэрв'ю з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Беляцкім, які ў мінулую суботу разам з іншымі палітвязнямі выйшаў з зняволення. Так што запрашаем, будзе цікава. Заставайцеся з намі. Студыя Белсат у эфіры праз імгненне. Гаспадарства, працуем у жывым эфіры. Сёння мы з калегамі назіралі за лукашэнкаўскім выступам падчас усебеларускага народнага сходу. Ну, уласна, ён звярнуўся са сваім пасланнем і да народу, і да парламенту, і сярод іншага заявіў, што у Беларусі учора завезлі арэшнік. 2020 года больш ніколі не будзе, а днямі сілавікі забілі, як ён сам выказаўся, БЧБшніка. Пачаў Лукашенко з эканомікі, хваліўся, што Беларусь нарасціла экспарт да 50 мільярдаў долараў і гандлюе са 190 краінамі свету. А таксама з'едліва каментаваў план прадстаўніцы офісу Святланы Ціханаўскай Алесі Рыжычэнкі для адраджэння беларускай эканомікі. Ужо пасля самога паслання Лукашенко скінуў сапраўдную інфармацыйную бомбу. Вот мы не придали гласности трехдневной давности задержания мерзавца там. Ну, как мы его БЧБшника называли, ликвидирован. Но ранил 3 наших ребят. Все живы. Иван, все живы. 1 тяжело ранен, 2 полегче, но они защищали нас. Апроч гэтага Лукашенко заявіў, што з учорашняга дня на тэрыторыі Беларусі ёсць ракетны комплекс «Арэшнік», здольны несці ядравую зброю. На фоне гэтых заяваў класічная дэмагогія кшталту заклікаў нараджаць па 3 дзяцей і тады патрабаваць ад яго што заўгодна паблекла. На сувязі Вадзім Мажэйка, кіраўнік інстытуту даследаванняў бяспекі імя Касцюшкі. Вадзім, вітаю. Дзякуй, што знайшоў час, каб далучыцца да нашага эфіру. Выглядае, як быццам бы злучаешся з намі з касмічнага карабля. Віталь. Добрый вечар. Амаль так і ёсць, таму, калі што, выбачайце за складанасці сувязі з космосам. Назіралі мы сёння за гэтым выступам, і нібыта сілавікі ў Беларусі забілі апазіцыянера, нібыта ў Беларусі арэшнік, нібыта Лукашенка не хварэе і не ляжыць у шпіталях прэзідэнцкіх. Чаму мы ўвесь час нажываем вось гэты спіч, і маем казаць нібыта? Чаму няма веры вось гэтым словам? Ну, веры няма, таму што яму няма веры. Лукашенко, як мы шмат разоў бачылі, журналісты лавілі на гэтым лёгка гнусіць у эфірах, бо гэта не тая сітуацыя, дзе табе могуць злавіць за руку, задаць неёмкае пытанне, а гэта сітуацыя, дзе ты сабраў сваіх прыхільнікаў і, натуральна, проста слухаюць, ловяць кожнае твоё слова, альбо, наадварот, спяць у зале, бо ехалі там ночы доўга. Але ў любым выпадку острых крытычных пытанняў. То трэба ў першую чаргу для таго, каб так сапраўдна міціне, але так ці іначай, каб атрымаць дадатковую сімвалічную легітымнасць. Бо ўвогуле ідэя, што раз на 5 год трэба неяк справаздачыцца і пацвярджаць, што цябе любяць, паважаюць, гэта робіцца праз выбары. А паколькі Лукашенко гэтую сістэму сам зламаў, нават у такіх беларускіх недэмакратычных умовах, пасля 2020 года зусім нікога не ўрашваюць выбары, то ў такой сітуацыі так трэба беларускі народны сход як такая замена, так я б сказаў, сурагат выбараў па атрыманні легітымнасці. І, у прынцыпе, нічога лепшага у Лукашэнкі няма, таму трэба ствараць такія
иллюзий, хвалиться некими досягнениями. Тут уже что лишь досягнениями, что нет. Той же Орешник, мягко кажучи, можем позднее подробнее поразмовлять, сумневное досягнение, але тем больше человека. Але ну, вось такие теперь Лукашенко досягнения. Тым не менш, вось калі глядзець на гэтую бравуру, вось пра тое, што ў Беларусі ну сапраўды эканамічнае цуда назіраецца, што ў Беларусь масава едуць турысты, заробкі растуць, працоўныя месцы растуць. Яму як бы варта пераконваць тых, хто сабраўся ў гэтым зале, у тым, што мы наперадзе ўсёй планеты. Ці гэта перш за ўсё ну такая адветачка, як кажуць, захаду, бо у вялікую колькасць свайго выступу ён прысвяціў акурат такі краінам захаду падчас сённяшняга выступу. Назіраем, на жаль, вось... Ну, вядома, Лукашенко родніків, да, знешніх актораў. У нас сувязь у нас, так? Ага, може вернецца сувязь. Так вось, зварот Лукашенко да знешніх актораў, ці то з іх крытыкай, ці то наадварот з тым, як гэты акторы, нейкія кантакты з імі могуць выступаць дадатковай крыніцай легітымнасці, гэта досыць тыпова так для любога аўтарытарыя. З аднаго боку, усе навокал звонку ворагі, а з іншага боку, гэта так, калі гэтыя ворагі з тобой размаўляюць, паважаюць, то, значыцца, вось яны тебе прымаюць за роўю. Гэта тое, да чаго вы аўтарытары імкнецца, і тут абсалютна не новы гэты прыём, але, канешне, асноўная аўдыторыя Лукашенка тут не на захадзе і нават не ў зале, а асноўная аўдыторыя гэта тыя, хто глядзяць гэта па тэлебачанні, слухаюць па радыё, чытаць у газетах, што могуць пераказваць. Аўдыторыя гэта грамадства, якое трэба пераканаць, што, па-першае, усё добра, па-другое, што ўсё стабільна развіваецца і ўсё пад кантролем. Ну і па-трэцяе, пераканаць, што быццам бы ўсе падтрымліваюць, ніхто ніяк не супярэчыць. То, што выглядае так па-савецку, партыйна, крынжова і бога інтэлектуальнага чалавека, такая зала можных чыноўнікаў, якія выглядаюць проста як армія клонаў са зорных войнаў. Ну, канечне, інтэлектуал, можа, не пераконвае, але стварае, прыносіць картинку быццам бы масавай падтрымкі. Гэта то, чаго Лукашенко вельмі хапае, то, чаго ён можа прадэманстраваць на выбарах, і таму дэманструе вось такім чынам. Таксама Лукашенко сёння ўзгадаў свае перамовы са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Ён узгадаў, як адбывалася размова пра вызваленне. Маўляў, гэта з ягонай ініцыятывы ён гатовы быў да тых імёнаў, якія называў амерыканскі бок, дадаць яшчэ 100, а цяпер гатовы і 1000 палітвязняў аддаць. Пры гэтым ён традыцыйна іх называе наркаманамі і ў падобным стылі. Пры гэтым сам дыялог з США ён называе перамовамі моцнага з моцным. Ці сапраўды разуменне таго, што Беларусь стаіць настолькі ж моцнай, як і Злучаныя Штаты Амерыкі нараўні, гэта не толькі ў галаве Лукашэнкі, але і ўсіх, хто сабраўся на гэты сход? Ну, натуральна, што ў гэтых перамовах увогуле абодва бакі прадстаўляюць, што яны галоўныя. Тут недавно бачылі, як амерыканцы тлумачылі, што увогуле не адзін актор ва ўсіх гэтых перамовах. Моцны, слабыя, вогуле адзін з пачнікоў не існуе, падобна да другого боку перамоваў. Конечно, цікава. Ну і, конечно, яшчэ больш фантасмагарычна выглядаюць тут тэзы Лукашэнкі, быццам бы ўсе перамовы на роўных. Натуральна, што гэта не так, але сам фармат, што да цябе прилетели, высокие чиновники, с тобой размаўляюць, ён, конечно, падымае легітымнасць Лукашэнкі ў яго вачах любых знешніх назіральнікаў, і гэта праўда. Адна справа, калі Лукашенко просто вымушаны камунікаваць з нейкімі расійскімі губернаторамі, это одна ситуация. Іншая справа, калі тебе прыязджаюць спецпасланнікі прэзідэнта США. Тому, конечно, яму гэта прыемна і сам вельмі цікава, так ён спрабуе гэта выставіць. Але мне тут нават больш было цікавым, што сапраўды таксама агучыў гэтую лічбу ў 1000 чалавек, бо, я кажу, таксама я скажу так, што фактычна гэта гавор пра вызваленне ўсіх атакі Нью-Джерсі. І гэта вельмі важны, вельмі моцны крок. Бо натуральна, што вось так цэдзіць па кроплі, гэта не выглядае надта добрай стратэгіяй, бо адных вызваляюць, іншых набіраюць. Вызваліць усіх, гэта важны момант, вельмі важны. І разам з тым важна, конечно, таксама спыніць рэпрэсіі.
І як я розумію, американський бок так само розумний, видатно це розуміє, і американці так само про це кажуть. И мне хочется быть, говорит, Лукашенко ставить выборную позицию, быцем бы я не одну не позволяюсь, а просто іншою рукою набираюся. І, звісно, велике дякую господару Олесю Біляцькому, який видатно зараз саме озвучував, тлумачив з боку навіть правооборончого, що факт спинення репресій – це абсолютно принциповий момент, и вызволение людей без спинения репрессий внутри Украины – это, ну, мягко кажучи, недостатково, как не сказать, профанация. Бо чистяком просто люди, я розумію, хвалюють визволення конкретних в'язнів і перспективи інше для їх другу знає. І видають це за правооборончий підход. Але дякую господарю Біляцькому, що я навчив справді правооборончий підход, визволення усіх і спинення репресій. Разом з тим, ужо 5,5 гадоў мінула з моманту выбараў 2020 года. Лукашенко ўвесь час не адпускаюць гэтыя падзеі. Увесь час ён спрабуе пераканаць чыноўнікаў і ўсіх, хто сабраўся ў гэтым зале, што 2020 год ніколі не паўторыцца, што збеглыя выбудоўваюцца ў чаргу, у камісію па вяртанню. Ну, няма ж ніякіх перадумоваў да нейкіх рэвалюцыйных, нейкіх, такіх падзеяў, якія б маглі падбыцца бліжэйшым часам. Навошта зноўку вяртацца да гэтага? Можа быць, таму, што гэта адзіная падзея ў ягоным жыцці, калі крэсла пад ягоным... не буду выказвацца... Пад Лукашенком фактычна было выбітае ў 2020 у жніўні. І, ну, от проста ён увесь час трыгерыць гэтым. Ён ужо да гэтага і пра наступныя выбары загаварыў, правда, не згадаў, якія. І ми маємо сувязь. На жаль, от страчуємо часами сувязь з Вадимом. Це правда, натурально, що... Не чуємо Вадима, на жаль. Не чуємо, але... Вельми так дивно виглядає, коли... Так, ти будеш дивну сторонку, сам спробує вернутися до місця, включився. Калі ласка, Вадим, чуємо тебе, протягивай. Ага, чуем, добре. Так, ось, да, Лукашенко сам весь час быцем перегортывает сторонку, и сам фактично весь час вертается до этого. И так выглядает дивно, что как верить, что в 2020 году пройшли быцем новые выборы. Дивно, что он весь час вертается до уже то, что минулых, быцем аз минулых выборов. Свідчить про той відовочний факт, что Лукашенко перестал быть президентом в 2020 году, так и он стал узурпатором при підтримці Кремля. Это інший статус, это страшная внутренняя легитимность, страшная міжнародная легитимность. Конечно, зараз є частково підбацовує, тому, мовно, одним третім Трампа, але, ну, конечно, я сказав, непараўнальна, наколькі за гэтыя гады захоўвае, підбацовує свою легитимность оппонентка Лукашенко на тих виборах у 2020 году Світлана Тихановская, як яна застається відомочним політиком номер один у Беларусі, на міжнародній арені ад Беларусі. І, конечно, Лукашенко не може гэта не заўважаць. Я думаю, ему это неприемно. И тому весь час спробуючи показать, что все проиграли оппоненты, все не могут давать положить на коленях и так далее. Весь час это демонструючи, и он, ну, фактично сам себе вверхає. Бо коли кожного з нас не хвалюють уже некие події психодової давнини, и коли наши оппоненты психодової давнини уже давно проиграли слабые и просят у нас побачення, тому про їх не узгадуємо. А Лукашенко тільки це і робить, і гадам так, фактично демонструє політичну моц демократичних сил, які акурат свою структуру за гэтыя розбудовали. Це правда так, і все виглядає. Дякую велике за гэтую размову. Вадим Мажейка, кіраўнік Інстытуту даследавання бяспекі імя Касцюшкі. Тым часам у Варшаве і Вільні сёння сустракалі 109 былых палітвязняў, вызваленых 13 снежня і вывезеных спачатку ва ўкраіну. Аўтобусы даехалі да Варшавы сёння каля 4 раніцы паводле польскага часу. У сталіцы Польшчы засталася большая частка былых палітзняволеных. Яшчэ каля 20 асобаў паехалі далей у Вільню. Як беларусы віталі Марыю Калеснікаву, Марыну Золатаву, Віктара Бабарыку, Паўла Севярынца ды многіх іншых нашых герояў. Давайте зірнем.
Як ви себе відчуваєте? Я не ведаю. Это, цяжкае пытанне. Ну, мы все в такім вельмі ўзбуджаным стане. Мы хотим сказать вялікі дзякуй усім, хто, дзякуючы каму гэта аперацыя была праведзена. Безумоўна, беларусы цяпер хочуць ведаць як мага болей пра нашых былых палітзняволеных, чуць іхныя галасы пасля столькі гадоў маўчання, і мы таксама над гэтым працуем. Вашай увазе эксклюзіў. Алесь Бяляцкі, нобелеўскі лаўрэат, даў першае пасля вызвалення вялікае інтэрв'ю Белсату. Наша каляжанка Кацярына Іерусалімская пагутарыла з ім. Вашай увазе. Спадар Алесь, прывітання. Вельмі радая бачыць вас на волі. Дзякуй, што знайшлі час у сваім шчыльным графіку паразмаўляць з намі, паразмаўляць з Белсатам. Як вы сябе адчуваеце цяпер? Бо ўжо тыдзень, амаль тыдзень вы на волі. Што найбольш вас уразіла за гэты час? Можа, нейкая навіна? Ну, навінаў вельмі багата. Кожны дзень ідуць сустрэчы з маімі калегамі, сябрамі, з тымі людзьмі, каго я не бачыў доўгі час. Прыехала моя жонка, тут у мяне вельмі багата эмоцыяў. Ну, мабыць, як і ў кожнага чалавека, які доўгі час знаходзіцца ў ізаляцыі, потым раптам трапляе на волю. Ну, от ёсць такое слово, салодкае слово «свабода». Вось это быў такі стары фільм у свой час яшчэ, калі Югославія была. Вось, от я рэальна адчуваю гэту свабоду зараз і параўнанні з тым становішчам, якім мы знаходзіліся доўгія гады, а там кожны дзень ты атрымліваеш толькі негатыўныя эмоцыі, вельмі мала нейкіх станоўчых эмоцыяў. Вось, адбываецца самыя розныя сітуацыі, ты ўвесь час у нервовым напружанні, вось, можа быць, і не паказваючы гэта, можа быць, і прывыкшы да гэтага нават, ужо калі ты прызвычаіўся, але тым не менш, весь час все роўна насцярожа знаходзіцца. То вось тут ты адчуваеш, што можаш як бы трохі расслабіцца, вось, рэшце-рэшт больш пасміхацца, чым там нават, таму што там і пасміхацца не хочацца. Вось, таму проста з цёмнага боку месяца потрапіў на светлы бок, і зараз у мяне вот гэты перыяд адаптацыі адбываецца, яшчэ праходзіць. Вось, я спадзяюся, што ну, у бліжэйшы час ж такі я ўжо буду больш такі адаптаваны вось да таго, што не трэба там вставаць 6 гадзін, не трэба там рабіць нейкія, ісці на праверку, не трэба ісці строем в сталовую, там на працу ці яшчэ што. Трэба хадзіць на інтэрв'ю. Трэба хадзіць, займацца скандынаўскай хадзьбой. Адным словам, зусім іншая сітуацыя, зусім іншае жыццё. Гэты змрочны перыяд жыцця скончыўся. Ён цягнуўся 4,5 гады. Но это не першае маё зняволенне, першы раз там 3 гады, зараз 4,5. Вось, і ну, вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі трэцяга раза не будзе. Вось, і вельмі спадзяюся, што перабыванне за мяжой оно не расцягнецца на доўгія гады, што неўзабаве праз нейкі час вось, сітуацыя ў Беларусі кардынальным чынам зменіцца ў лепшы бок, і мы туды ўсе вернемся. Мінулым разам, калі вязні выходзілі на свабоду, таксама распавядалі, што некаторых палітычных вязняў падрыхтоўвалі да гэтага вызвалення. Напрыклад, былі такія чуткі, што Віктара Бабарыку адкормлівалі. Ці было у вас нешта падобнае, ці гэтае вызваленне было ўвогуле цалкам нечаканае для вас? Ну, мы уважліва сачылі за той інфармацыяй афіцыйнай, якая ішла па афіцыйных сродках масавай інфармацыі, па
радыо, па БТ. Вось, і зразумела, што пра гэтае вызваленне вось, мы даведваліся даволі хутка. Палізняволеныя ў горках калоніі, там 10 каля 20 асобаў знаходзяцца зараз. Вось, мы все трымаем там паміж сабой контакт, ну, наколькі это магчыма, таму што раскіданы па розных атрядах, якія там ізаляваныя. Але тым не менш, што ў сталовай, то яшчэ дзесьці знаходзім там паліклініцы, знаходзім магчымасці перадаць адзін аднаму інфармацыю. Мы, вядома, ведалі, што это вызваленні пайшлі, і сама вось як бы сам ціск з боку адміністрацыі, ён стаў такім выбарчым, я сказаў бы, выбарковым. Частка людзей зараз у нас яшчэ сядзяць у бурах, там, у тых памяшканнях крытага тыпу, турма ў турме. Вось, былі таксама іншыя там пераследы, но это ўжо стало лягчэй, так сказаць, в параўнанні з тым, што было, скажем, яшчэ там паўгады ці год таму, тым больш. Вось. І вось это змяненне атмасферы. Навіны пра тое, што пачалі выпускаць групы палізняволеных, там, чэрвені там першую, верасні другую. Информация про то, что американская делегация собирается приехать в Беларусь, это была официальная информация, которая в листопаде прошла по телевизии. И они все казали про то, что будет наступная группа. Іншая справа, что мы никто не ведали, ну, наколькі она великая будет, кто туды потрапить, и далее придется сидеть. Тому в основном все настраивались на то, что еще придется посидеть. Что тычится администрации, то есть певные люди, замацаванные за тем, как жыццё палізняволеных там не было легких, апроч того, что оно и так там нелегкое. И это датычыцца изоляции информационной. Вось, у нас фактично не ходят там листы ни туды, ни сюды. Это датычылася и мяне, и моих коллег, там, якія сидели. За весь 25-й год я атрымаў толькі один лист от жонки, и она моего ніводнага листа не атрымала. Вось, в такой ситуации все находятся. Гэта тычыцца і спецыяльнага нагляду, ціску з боку працаўнікоў, якія працуюць у рэжымным аддзеле і в аператыўным аддзеле. Вось аператыўны аддзел, ён вельмі моцна звязаны з Губопікам, так сумна вядомым. Дзесьці за тыдзень да вызвалення прыязджаў афіцэр з Губопіка, выклікаў, я ў спісе яго там пабачыў, ну, не ў яго, а дзяжурнага, які бегаў там, выклікаў палізняволеных, 8 чалавек да яго пайшло. За тыдзень да вызвалення. Вось. Яны вынеслі афіцыйнае папярэджанне, каб я не займаўся экстрэмісцкай дзейнасцю. Вось мне, вось, ён сказаў, ну што, может быть, напишите прошение о помиловании, может, вас отпустить. На что я усміхнуўся і сказаў, што калі отпустят, то і так, значит, не буду нічога пісаць. Ну і все, на гэтым як бы скончыліся яго нашыя перамовы. Але прыкладна такі ж фармат перамовы быў з іншымі палізняволенымі. Мы так думали, что вся эта группа рыхтуется до вызволения помеж собой. Это был просто стандартный такі прагляд, бо час ад часу они робили гэта перед гэтым. Вось, ну, вот з усіх, яшчэ раз паўтаруся, што вызвалілі толькі мяне, ну, будем спадзявацца, што іншыя таксама апынуцца на волі. Скажите, что для вас было самое страшное у турме? И я яшчэ дадам до гэтага пытання наступнае пытанне. Бо вы распавядалі ў інтэрв'ю Радыё Свабода про тое, што як бы фізычнага ціску да вас як бы не ўжывалі, але існуе такое меркаванне, што псіхалагічны ціск, ён можа нават быць больш такім разбуральным ад фізычнага. Ці вы пагаджаеце з гэтым і нешта такое да вас ужывалі ці не? Фізічнага ціску на мяне не было. Гэта звязана, я это звязваю з маім нобелеўскім лаўрэатствам і з вядомасцю, скажем, звязку з гэтым за межамі Беларусі. Вось, улады просто асцерагаліся ствараць вось нейкія непатрэбныя для іх, скажем так, ну, сітуацыі. Вось. Што тычыцца іншых палізняволеных, дакладна ведаю, я сустракаўся з такімі людзьмі, якія былі збіты, якіх там, ну, апроч вось маральных нейкіх пакутаў, яны мелі яшчэ і фізічныя там праблемы. Вось. Ну, што тычыцца нечалавечае абыходжанне, то я гэта таксама паспытаў на сябе, таму што любое знаходжанне ў ШИЗО, это ўжо у нас фактычна ёсць нечалавечае абыходжанне. Калі цябе закідваюць у камеру аднаго, вось, дзе тэмпература плюс 10, а на табе толькі там мінімальная вопратка,
то и ты не можешь там заснуть просто, потому что ты мусишь кожные там 20 хвилин прочинаться от того, что ты весь змерз и просто тебе колотить, з дрыжыкі колотить, вось. И ты мусишь заниматься там физкультурой, гимнастикой нейкой, каб согреться, и снова на наступные 20 хвилин заснуть. И так усю ноч. Ці глядзелі вы прэсавую, напэўна, глядзелі прэсавую канферэнцыю ў Кіеве, якая адбывалася таксама пасля інтэрв'ю Бабарыкі з Золкіным, украінскім блогерам. Як ваши ўражвання і ввогуле ці гуманна людзей выводзіць вось на такія канферэнцыі, задаваць такія пытанні пра палітыку міжнародную, пра вайну ва Ўкраіне, калі людзі ввогуле не чыталі яшчэ навінаў праз 5 год? Ну, журналісты на тое журналістыка задаваць самыя разнастайныя пытанні, але я разумею вось тых людзей, якія там не змаглі, скажем, адказаць на пытанні, дакладна адказаць, так бы як яны хацелі, таму што ў вялікай ступені таксама вот у гэтай скуры, калі ў цябе магутнейшы шок пасля таго, як ты змяніў штодзённае быццё сваё. Вось, гэта можна параўнаць, як з палона вот цябе выцягнулі, вось, дзе ты знаходзіўся пад страшэнным ціскам, там, фізічным, маральным, цябе прымушалі працаваць фактычна бясплатна, вось, здзекаваліся над твою годнасцю, вось, цябе трымалі там як скот, так скаціну. А тебе перемешаюць у цивілізаваную сітуацыю, пачынаюць задаваць тыя пытанні, якія здаюцца абсалютна рэальныя і нармальныя ў грамадстве, таму што тут інфармацыя, она розная, ты можаш атрымліваць розную інфармацыю, ты можаш аналізаваць гэта, рабіць высновы. Мы былі вырваныя з гэтага працэса на вось гэты тэрмін на 5 гадоў, хто на там я на 4,5, Бабарыка там больш, Віктор вось на гэты час. І вядома, цяжка таго чакаць зараз узважаных, такіх узважаных, дакладных і глыбокіх адказаў. Людзі знаходзяцца яшчэ ў шокавым сітуацыі, в шокавым стане. Мы, праваабаронцы, ну, па-першае, мы дапамагалі і дапамагаем такім людзям. Ну і зараз самі апынуліся вось у гэтай скуры, калі як бы на сябе адчуваем вось гэты шокавы стан, у якім мы знаходзімся. Што тычыцца канкрэтна адказаў, я скажу, што ўсё ж такі, калі ты хацеў там атрымаць інфармацыю нейкую, ты там мог гэта атрымаць інфармацыю, яна была, вядома, абрэзаная. Вось моя любимая перадача там была, это 60 минут, вось, дзе я глядзеў, значыць, тых расійскіх прапагандыстаў, там Скабееву, там іншую, і адкідваючы всю эту прапагандысцкую лухту, ну, стараўся з тых фактаў, якія там гучалі, неяк выбудаваць эту агульную карціну. І, в прынцыпе, ну, як бы сітуацыя збольшага атрымлівалася. Вот я зараз гляжу, ну, ужо там іншыя сродкі масавай інфармацыі, там чытаю сайты, все. Збольшага мы атрымлівалі ту інфармацыю, калі мы хацелі яе атрымаць. Вось. Ну, іншая справа, што вот у меня были такие умовы, а іншыя зняволеныя сидзелі ў іншых умовах. Хтосьці сидзіць ввогуле в изоляции, не мае доступа нават да расійскай тэлевізіі. Там. Вось. Таму тут самыя розныя умовы. І пэўна, што трэба даць палізняволеным любым, хто б яны не былі, нейкі час для адаптацыі вось для гэтай сітуацыі. Але наконт Крыму, то бок яшчэ ў 2014 годзе можна было ўжо вызначыцца, чый ён, і тут неадказ на гэтае пытанне выглядае дзіўна для некаторых людзей, але існуе такое меркаванне, што, магчыма, тое, пра што мы казалі раней, пра ціск у турме, можа, гэта паспрыяла таму, што Віктор зараз адказвае так, а не інакш, бо яго сын за кратамі застаецца. Ці вы можаце пагадзіцца з такім меркаваннем? Ёсць Віктор зараз на свабодзе, я думаю, больш правільна запытацца ў яго. Алесь, у 2020 годзе вы разумелі, што можаце трапіць быць зняволеным, але заставаліся ў краіне, бо ведалі, што людзям патрэбная ваша падтрымка, ваша дапамога. Як вы зараз перажываеце той факт, што вы тут у Літве, а ў Беларусі застаецца вельмі шмат людзей, шмат беларусаў, якім дагэтуль патрэбная дапамога? Мы вельмі не хацелі выязджаць, я асабіста вельмі не хацеў выязджаць з Беларусі. Сапраўды, это было свядомае рашэнне застацца на той час і працягваць рабіць сваю праваабарончую працу да, што называецца, апошняга моманту, а там што будзе, то і будзе. У нас была перад гэтым
сур'ёзная размова, калі мы ўжо адчувалі, што арэшты вось-вось настануць, і мы, тым не менш, прынялі рашэнне застацца ў Беларусі. Вось я, Владзі Лабковіч, Валентин Стефанович, это было свядомае рашэнне. Вось. Тое, што нас зараз выкінулі, гэта не ёсць нашая воля. Вось з аднаго боку, з другога боку знаходжанне ў турме на працягу ўжо багата гадоў. Тут ужо пэўная, уже нейкая, скажем, падыходзіць ужо і стомленасць пэўная. Вось. Но адсидзелі мы па 4 гады, у мяне яшчэ наперадзе там 5 гадоў тэрміна, у каго колькі. І працягваць далей працу на Беларусі, уявім сабе, каб нас выпусцілі зараз у Беларусі. Вот не вывезлі там за мяжу, не выкінулі ў Еўразвяз, а пакінулі ў Беларусі. Па тых законах, якія зараз папрыманы, і па распальванні нацыянальнай варожасці, як яны ўжываюць, это 130 артыкул, і зневагі, і дзейнасць незарэгістраваных арганізацый, працаваць практычна на сённяшні дзень у поўным маштабе немагчыма. Вось, таму што адразу пры пачатку такой працы мы зноў бы апынуліся ў турме. Это просто, відавочна. Вось. У гэтай сітуацыі трэба дабівацца ўсё ж такі кардынальных зменаў вось агульнай атмасферы ў Беларусі, пра што мы зараз, вот я весь час кажу, калі размаўляю і выступаю з палітыкамі еўрапейскімі, з іншымі, што нам мала вызвалення нас. Нам мала вызвалення ўсіх палітычных вязняў, хаця это мэта нумар 1. Наша галоўная задача спыніць рэпрэсіі ў Беларусі і дабіцца кардынальнага паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Вось наша мэта. Это чыста хунта. Яны трымаюцца вось на гвалце, на рэпрэсіўных законах, на міліцыі, на КДБ і на розных іншых сілавых структурах. Вот это на сённяшні дзень беларуская ўлада. А народ в іншым месцы. Народ гэта не падтрымлівае. І гэта тычыцца не толькі нават такіх ярка-дэмакратычных людзей, якія маюць дэмакратычныя погляды. Не, ввогуле. Забіраюць людзей, вось у калонію прывозяць там крымінальнікаў, больш дробных, больш моцных. У нас, звычайна, такі крымінал зараз несур'ёзны ў Беларусі, але тым не менш самых розных людзей прывозяць. І што я чую, што это паўтаралася не адзін раз, што уладу взяла міліцыя. Міліцыя далі шмат праў далі міліцыі. Зараз яны робяць, што хочуць. Яны беззаконне робяць. Адным словам, от адчуванне гэтага ціску на грамадства, оно опустилася уже не толькі на грамадскіх актывістаў, на людзей, якія бралі ўдзел у акцыях, оно ввогуле опусцілася на ўсё грамадства. Людзі адчуваюць, што мы вяртаемся ў гэтыя сталінскія часы, і гавораць пра гэта, дарэчы, адкрыта, там калонія, это дзесяткі разоў чуў гэтае выказванне, незадаволенне тым, што вот такая вот сітуацыя. Іншая справа, што гэтыя людзі не ведаюць выйсце, што можна зрабіць, як можна зрабіць, ёсць пэўны недавер і нявер'е, то, што можна неяк змяніць сітуацыю. Но это уже справа грамадскіх актывістаў, неяк актывізаваць, даць нейкія ясныя цэлі, задачы, вось падняць гэтых людзей нейкім чынам. Это справа ввогуле агульнай сітуацыі. Мы ж таксама знаходзімся ў вялікай залежнасці там ад таго, што робіцца там каля нас. І мы вельмі перажываем там за Украіну, мы вельмі там хочам, каб Украіна стала сябрам еўрапейскага звязу, тады вот это печка еўрапейскага звязу, она фактычна будзе акаляць амаль всю Беларусь. Застанецца там мяжа з Мордорам, інакш это не назавеш, таму што дыктатура ў Расіі, она ні на кроплю не лепшая за беларускую, там адбываецца фактычна тое ж самае, толькі працэсы адбыліся трошку пазней, але вельмі хутка. Зараз у Расіі ні на кроплю не лепш, там, з грамадзянскімі правамі, са свабодай, чым у Беларусі. Вось. Але тое, што мы знаходзімся каля еўрапейскага звязу, дае нам добрыя шансы ўсё ж такі
пераламіць сітуацыю ў лепшы бок, і я в это веру, абсалютна перакананы, што раней пазней гэта наступіць. Вось. Тут самае істотнае зараз, канешне, для нас это захаваць, каб незалежнасць захавалася, вось, і каб Беларусь не стала проста часткай імперіі. Некалькі словаў, можа, беларусам можаце сказаць добрых словаў, бо Раство хутка будзе, Новы год. Думаю, што і для іх ад вас менавіта будзе прыемна гэта пачуць. Я хацеў бы павіншаваць маіх суродзічаў, маіх супляменнікаў, усіх беларусаў з калядамі, з Новым годам, пажадаць добрага настрою, сямейнага шчасця і цвёрдага спадзявання ў тым, што Беларусь стане нармальнай краінай, з якой нас не будуць выкідаць, з якой мы не будзем уцікаць, в якой мы будзем нармальна жыць і яшчэ сотні і сотні гадоў. Таму віншую ўсіх з калядамі, з наступаючым Новым годам. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Шановныя гледачы, поўную версію размовы з Алесем Бяляцкім глядзіце ўжо неўзабаве на нашем YouTube-канале Белсат News, тэкставую версію на нашем сайце belsat.eu. Наши калегі ўжо рыхтуюць гэты тэкст, так што абавязкова наведвайце. І да нашай сталай рубрыкі рэгіянальных навінаў, якую мы робім супольна з БГ Медыа. І так склалася, што сёння ў цэнтры ўвагі будуць калядныя ялінкі. Перш-наперш выпраўляемся ў Смалявічы. Там адно са святочных дрэў паставілі не дзе-небудзь, а проста пасярод дарогі. Адна беларуска, яўна не мясцовая жыхарка, так здзівілася, што зняла пра гэта відэа ў TikTok. Сапраўды, не кожны дзень пабачыш ялінку на праезнай частцы. Для дадатковай бяспекі яе з усіх бакоў агарадзілі і абвесілі дарожнымі знакамі. А мясцовыя ніколькі не здзіўляюцца. У каментарах тлумачаць, што так калядную ялінку ў Смалявічах ставяць дзесяткі гадоў і што гэта месца не проста дарога, а галоўная плошча старога гораду. Цяпер пераносімся ў Гомель. У гандлёвым цэнтры «Мандарын» стаіць дабрачынная навагодняя ялінка. Упрыгожылі яе паштоўкамі з каляднымі пажаданнямі дзетак са школы-інтэрнату. Адну з карыстальніц садсеткі «Трэц» уразіла тое, што ўласна просяць дзеці. Сярод іншага гэта рушнікі, абутак, гірлянды, нават фіранкі. Аўтарка паста расчулілася і заклікала гамельчукоў далучыцца да акцыі, а ў каментарах людзі здзіўляліся таму, наколькі недзіцячымі выглядаюць гэтыя пажаданні, выказваюць здагадку, што гэта пісалі дарослыя і што гэта спосаб закрыць базавыя патрэбы інтэрнатаў, а ў саміх дзяцей жаданні будуць гэткія ж, як і ў тых, у каго ёсць бацькі. Зрэшты, акцыя патрэбная і важная. То як будзеце ў Мандарыне, не праходзьце міма. А у нас цяпер Добруж. Тут паставілі асаблівую галоўную прыгажуню. Калі раней дрэва прывозілі з лесу, то сёлета мясцовая жыхарка падарыла гораду агромністую ялінку, што расла проста на ейным падворку. Жанчына распавяла, што дрэву 22 гады, а вырасціў ялінку ейны муж. Ён знайшоў саджанец у лесе і пасадзіў у двары, каб свята было ў кожным дні. Заканамернае пытанне, ці не шкада было спілоўваць гэткую прыгажуню? Жанчына кажа, што памяць застанецца, а з ёю, але хацелася падарыць такія ж пазітыўныя, цёплыя эмоцыі і нашым землякам. І, спадарства, на гэтым мы завяршаем нашу студыю. Яшчэ раз нагадваем, што цалкам вялікае эксклюзіўнае інтэрв'ю Белсату для нашага тэлеканалу, якое даў Алесь Бяляцкі, нобелеўскі лаўрэат, мае неўзабаве з'явіцца на нашым YouTube-канале, а таксама на старонцы нашай belsat.eu. Бачым, што вялікі водклік у вашых сэрцах акурат гэта інтэрв'ю пакінула, так што тыя, хто не мае магчымасці паглядзець
прынцыпе можна яго будзе таксама пачытаць на старонцы Белсату belsat.eu. Дзякуем вам за ваши каментары, за вашу увагу і за тое, што правялі сённяшні вечар разам з намі. Для вас працавалі моя калежанка Анастасія Русецкая. А таксама Віталь Бабін. Зычым добрага вечара і да заўтра. Да хуткай сустрэчы.